Вітаю ўсіх. Спадзяюся, вы пачуваецеся добра ў гэтыя нялёгкія часы. Калі не вельмі добра, то, спадзяюся, хуткім часе ачуняеце, сядаеце ці укладваецеся на свае канапы ці ў свае ложкі утульна, бо зараз будзе добрая магчымасць паглядзець мой фільм «Цар гары», ці ўвогуле граю ўсе фільмы сёлетняй праграмы, якія такая цудоўна складзена і вартая ўвагі. Увогуле класная магчымасць паглядзець, не выходзячы з дома, актуальнае беларускае кіно. Так вось, мой фільм пачынаўся як увага да пэўнай сацыяльнай праблематыкі на вёсцы. Але паступова гэты працэс перайшоў у назіранне за міжасабовымі адносінамі паміж мужчынам і жанчынам, і як гэты знешні канфлікт можа ўплываць на каханне ў сям'і, на веру. Увогуле, а што расказваць? Лепш глядзіце, атрымлівайце асалоду і шукайце адказы на свае пытанні.